У мяне толькі адзін пасыл. Наша краіна акупавана на 100%, Украіна яшчэ толькі на 20%. Наша краіна павінна дабівацца ад міжнароднай супольнасці статусу акупаванай краіны. Тады ў нас з'явіцца магчымасць прасцей не толькі нашим беженцам, которые поза межами Беларуси, которые отрымают статус нормальных людей, а не приблудов, отрымается более уплыву на ситуацию внутри краины и на деле вызволения наших покутников, наших беженцев, наших заключенных у террористов, у Лукашенки. Вот. Это мой месседж. Олег Шпаковский, Майстровня и партия БНФ. Ну, с Неволиным хотел вообще сказать, что вот в руках держу бело-красно-белый флаг, около которого один мой знакомый давал присягу вот, в начале 90-х, но почему-то сейчас его считают экстремистским и негосударственным. Вот. Сейчас нахожусь в Брюсселе и спокойно держу его в руках. А по поводу политзаключенных, ну, вообще такой, мне кажется, категории людей не должно быть. Вот. Есть человек, который нарушил закон, либо не нарушил закон. Вот. А то, что меня сейчас политзаключенным, это не только ничего общего с правосудием не имеет. Это просто, я не знаю, придуманные какие-то статьи закона. Вот. Даже не закона. Вот. Это просто беззаконие. Вот. И свободу политзаключенным. Любым. Вы говорили про Николая Статкевича, да? Николай Статкевич, даже, вот, например, блогер Тихановский, он мне не нравится, как блогер, например, как кандидат в президенты, но как политзаключенным я ему крайне сочувствую. Как бы. То есть я считаю, что он не должен сидеть и, да, за взгляды какие-то, даже которые не понравятся одному человеку. Вот. Откуда вы сначала и почему пришли на это? Я живу в Бельгии, чеченец, ичкерийц, точнее, причина присутствия, что это наша общая борьба освободиться от империализма, общие старания, и мы должны все сделать от себя зависящее к стремлению к этому общей победе над общим врагом. Сёння дзень палітвязня, і мы пішам лісты. Мы пішам лісты ўжо 4 гады. І нават калі нам не прыходзяць адказы, мы не спыняемся і пішам. Гэта сведчанне пра тое, што мы не забыліся пра іх, што мы салідарныя з імі, што мы памятаем пра іх. За гэтыя 4 гады мы напісалі, нескладана падлічыць колькі пісем, потому што лістоў мы адсылаем па 30-40 лістоў кожны месяц. Збіраемся і пішам. І будзем пісаць да апошняга палітвязня, пакуль усе не будуць вызвалены і на волю не выйдуць. Калі мы пішам лісты, гэта тое, што мы ўкладаем сваю энергію, сваё сэрца, пасылаем ім свае імпульсы пра тое, што мы пра іх думаем, што яны нам неабыякавыя, што мы пра іх не забыліся, што мы адзінае цэлае, адзінае, якое змагаецца за дэмакратычныя каштоўнасці, за роўнасць правоў чалавека, за адсутнасць прэсінга. Таму я лічу, што гэта самая вялікая і знакавая падзея, якую мы можам рабіць з бяспекі, з бяспечных месц краінаў. Пісаць лісты палітвязням. Леватенко Марина, Бельгія. Сядзяць па многіх ацэнках каля 2000 прызнаных палітзняволенымі беларусаў, колер нацыі, дыаменты нацыі. Гэта людзі, якія пайшлі на смерць за сваю свабоду сваёй краіны. Гэта пасіянарыі. А яшчэ сядзяць проста рэпрэсаваныя, якіх да 10 000 за тое, што яны проста не атрымалі статус палітвязняў, за бізнес, за эканоміку, там, за абразы у душках, за абразы дыктатара. Разумееце, адчай вельмі моцны, становішча жахлівае ў турмах, людзі пазбаўлены спатканняў, медыцыны, людзі гінуць. Гэта час ад часу проста
смертныя прысуды, таму што табе не аказваюць медыцыну. Я б там загінула, бо ў мяне тут быў апендыцыт за межамі. У турме б я ўжо загінула, як Ашурак, як Пушкін. Разумееце, мы здесь збіраемся, каб Еўропа, якая нас пабачыць праз СМІ, каб мінакі, якія ідуць і ўглядаюцца ў твары нашых найпрыгажэйшых беларускіх жанчын. Я хочу, каб у думках людзі, еўрапейцы, абнялі наших палізняволеных, помолились за их, просто проявили солидарность, оказали допомогу материальную семьям, обудились, потому что сегодня это Беларусь, Европа, Украина, Европа. Я хочу, каб Европа не спала у летаргічным сне, каб яны жили сердцем и душой для наших жанчын, самых прекрасных у свете, для наших молодых людей, мужчин. Я веру в то, что яны выйдуць, мы будем разом, и яны будут счастливые. Мы усё зробим, каб вызволить наших палітвязняў и реабилитовать их. Живи Беларусь! Ольга Николайчик, кинорежиссер, сценарист, журналист. Ça veut dire que l'État il se transforme en boutique privée. Et nous nous sommes réunis ici pour que le Bélarus soit pour tous les Bélarusses, quelle que soit leur opinion politique ou d'autres opinions. Живи Беларусь! Живи! Freedom for all political prisoners in Belarus. Freedom all political prisoners in Belarus. Мы так само продолжим наш лозунг «Живи Беларусь!» Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! На площади у городы, с песней, что близко светло. И запаливали свечки, а му плыл понад площадью дым. Турмы, муры, бранишь свободы, дровяры, а моркутка рухне, рухне, турмы, муры, бранишь свободы, дровяры, а моркутка рухне, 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 не поховая свет старый. Предали слово, память успел, если по улицам так, что кровью белой не Если режим в Москве пойдет, что будет везде? Народ сразу. Сколько надо подождать? Жаль, что своего же у нас нет такого. Никакого сопротивления не было. Избиратели Путина не вышли миллионами на улицы, что мы защитили. И для меня загадка, почему он дорога была. Criminal case in Belarus.
That's why I wanted to come. Yeah, thanks a lot. Some people can, but it's one way. Рухне, рухне, рухне и поховай свет старый, разбуди туры. А свет старый, разбуди туры. Пранешь свободу до горы. More than 1,500 prisoners. With plenty of them, there is no. А у него есть специальный статус оправдания беженцев, что-то. Колістю для дійствия мне так оказав, стискаю вже моцно долоні. I like the t-shirt. For many of them, we didn't hear anything for days, for months. We are here to say that we are going to support them until they are free. We are. Ветер не принесе думки самотные и на памяти мне останется. Я вода несу, листьем закутаю. Большини округов мажоритарной системы, большини округов. Давайте
Но у него получается награда появляется на новых светах. Да, этого года. То есть получается. Тое, што мы не можам сказаць тое, што мы думаем, што ў нашы думкі забаронены, нам домой забаронена, мы не можам туды паехаць спакойна. Таму вельмі прыемна, што да нас далучылась і спадар. Будущее змагаємося всі ми, этой будущее ми жадаємо нашим будущим поколінням. І ще раз дякую всім, хто знайшов. Вельми приємно, що ми не один в этом світі. Ми сподіваємося на те, що міжнародна супольність не буде обіякувати цієї проблеми. Міжнародна супольність буде підтримувати. Надо было насобирать. Тут якраз Центральная Европа. Биотехника. Все глядите, тебе там забьешь машину сейчас. Я француз. Да, конечно. Я как будем ховаться, да как будем змагатися. Люди сидять. Зараз гэта супраціў. Тое, што было і ў другой палове 90-х гадоў, і тое, што было ў 2000-х годах, і тое, што ёсць зараз. Калий, это нефть, газ. Вот влияет то, что наши акции все-таки очень много письма не отдают в основном, но иногда получается прорваться. Вы не представляете, когда я сама сидела в карцере месяц, что такое, нам писем не давали вообще. Потом я узнала, что около 2000 писем лично мне было прислано. Вот, что такое письмо. Я вот говорю, пусть они читают эти вертухаи, пусть у них руки горят от наших писем. Пусть они... Тут няма ні сваіх, ні чужих. Як праклён кожны носіць свой боль, як удар, што патрапіў пад дых, помнажаючы праўду на ноль. Тут надзея, як грукат трамвая, што бяжыць праз штодзённы палон. Ці дарога дадому чакае, ці на рэйках расплюшыць вагон. Не схаваць тут свайго недаверу, не ўбачыць пяшчоту ў вачах. Бо адныя будуюць кар'еру, а другія рыхтуюць замах. Калі на неба глядзіш праз краты, не бачыш кратаў, а бачыш неба. Учорашні хлеб пахне цвіллю і стратай, а заўтрашні пахне сапраўдным хлебам. Ты кажаш, неба падман аптычны, але падман – гэта краты. Вер мне, бо краты толькі хэштэг, як зуечка. А гэты хэштэг зараз проста ў трендах. Яшчэ адзін мех.
Яны ў цемры мяхі пакідалі, яны думалі, гэта адказ. Але мы прырасталі ў падвале, мы жывыя, не знішчыць нас. Тых, хто бульбы не пахаваць, не забіць, не спыніць, не стрымаць. Мы квітнеем мірна і ціха, не чапай, не шукай сваё ліха. Сказать, что у Игора Лусика сегодня день народження. Это вельми важно, кто взял Игора. Алексей Ленин был 20-м, когда он родился, что у него день народжения сегодня. Тут вот еще есть, кто написал и будет писать. И здесь наш обратный адрес на офис потом будет приходить. Вы можете писать свое имя и все, и пишите. Мы с вами, и мы придем к вам, зовите. И приходите, будем писать вместе письма. Может, что заработать принесите. Двери скоро откроются, вот и будет.